У прыватнасці спрашчаецца парадак забеспячэння тэхнічнымі сродкамі сацыяльнай рэабілітацыі інвалідаў трэцяй групы і дзяцей, якія не прызнаны інвалідамі, але маюць патрэбу ў такіх сродках. За іх атрыманнем названыя катэгорыі грамадзян будуць звяртацца непасрэдна ў беларускі пратэзна-артапедычны аднаўленчы цэнтр. Спецыяльныя камісіі надзяляюцца правам прызначэння штомесячнай сацыяльнай дапамогі на перыяд больш за 6 месяцаў. Сем'ям, якія выхоўваюць дзяцей, у якіх абодва бацькі або адзін з бацькоў у няпоўнай сям'і з'яўляецца інвалідам першай ці другой груп, а таксама калі адзін з бацькоў у поўнай сям'і з'яўляецца інвалідам першай групы, а другі ажыццяўляе дагляд за ім. У выпадку, калі ёсць падставы меркаваць, што дзяржаўная адрасная сацыяльная дапамога можа быць выкарыстана не па прызначэнні або бацькі не ажыццяўляюць належны дагляд за дзецьмі, указам замацоўваецца магчымасць яе пералічэння на рахункі арганізацый, якія аказваюць неабходныя сям'і паслугі, такія як рамонт жылога памяшкання, печнога ацяплення, сантэхнічнага, газавага, электрычнага абсталявання, набыццё паліва і іншыя. Указ уступіць у сілу з 1 ліпеня.